Чаму Пуцін все ж таки не рызыкнуў паляцець у Турцыю, калі сам ён ініцыяваў гэтыя перамовы і заявіў пра гатоўнасць да міру? Сергей, якія ў вас думкі на гэты конт? Евген, я думаю, ён не ініцыяваў, ён спадзяваўся, што як бы ён будзе ў выйгрышнай пазіцыі, што ён прапанаваў, але што Зеленскі пабаіцца ці яшчэ што. Ну, тым больш яны ж заявілі, што это не новыя перамовы, это працяг самых перамовах у Стамбуле, якія адбываліся яшчэ ў 22 годзе. А працяг тых перамоваў там, у прынцыпе, Расія чакала ад Украіны, што Украіна падпіша капітуляцыю. То бок усе разумелі, што працяг таго это нерэальна, і таму, напэўна, Пуцін спадзяваўся, што Украіна як бы так зробіць усё, каб, крый Божа, не паехаць на працяг тых стамбульскіх перамоваў. А атрымалася наадварот. Украіна якраз злавіла Пуціна, што называецца, на проціваходзе, злавілі яго на ягонай хлусці.